Выкладчыца хіміі Іванаўскай гімназіі Алла Таболіна з гэтага дня не проста настаўнік з амаль 25-гадовым працоўным стажам, а выдатнік адукацыі. У сваё прафесійнае свята з рук кіраўніка абласнога управления по адукацыі яна атрымала адпаведны нагрудны знак. Это очень волнительно, это большой аванс. Для меня это очень большой аванс. Награда действительно очень высокая. Узнагароду, якой Міністэрства адукацыі Беларусі адзначае лепшых, сёлета атрымалі 3 настаўнікі Брэшчыны. Акрамя таго, звыш 30 педагогам в области уручылі ганаровыя граматы зноў жа ад Міністэрства адукацыі, а таксама ад Брэсцкага аблвыканкама, абласнога і раённага савета дэпутатаў, Лунінецкага райвыканкама і Беларускага прафсаюза работнікаў адукацыі і навукі. В праздник, конечно же, принято подводить итоги, но принято подводить приятные итоги. Я хочу сказать, что в системе образования Брестской области каких бы то ни было серьезных проблем, тем более кадровых, их нет. Мы хотим, чтобы система образования немножко всегда опережала всех, потому что это не только веяние времени, но и требования, которые сегодня предъявляются. Система адукацыі Брэсцкай вобласці развіваецца і ўдасканальваецца, і тое бачна па выніках рэспубліканскіх прадметных алімпіяд, а таксама па колькасці педагогаў, якія штогод павышаюць сваю кваліфікацыю. На Брэшчыне сёння амаль 80% настаўнікаў маюць вышэйшую і першую катэгорыі. Гэта трэці паказчык у краіне. У вобласці ж лепшыя ў гэтым плане Барановичы и Ляховицкий з Лунинецким районы. Действительно, у нас работают талантливые педагоги в районе. Ежегодно наши учащиеся завоевывают порядка 20 дипломов на областном этапе Олимпиады. 2 года подряд мы имеем дипломы на республиканской Олимпиаде. До речі, 6 з 13 удзельнікаў рэспубліканскіх алімпіяд па фізіцы, астраноміі і інфарматыцы з Лунінеччыны сталі пераможцамі. Гэта вучні Лунінецкай гімназіі і Мікашевіцкай гімназіі імя Нядведскага. Поступление, вот, в том числе вот, благодаря этим учителям и всему коллективу, у нас ежегодно доходит до 95-96% в учреждения высшего образования нашей республики. За апошнія 2 гады вучні устаноў адукацыі Брэшчыны заваявалі 10 медалёў і на міжнародных алімпіядах. А за высокімі дасягненнямі дзяцей вялікая праца іх настаўнікаў. Тых, што навучаюць, выхоўваюць, а значыць і закладваюць падмурак будучыні. Тацяна Будгусаім, Алеся Зеленко і Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».